Каля 1500 дзяцей з усяго рэгіёна сабрала сёння ў Гомелі абласная навагодняя ёлка. Дзед Мароз са Снягуркай сустракалі шаноўных гасцей на арэне цырку. Урачыстасці сталі самай маштабнай святочнай падзеяй ў рэгіёне ў рамках дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці». Але гэта далёка не фінал. Марафон дабрыні, клопату і увагі працягнецца да 10 студзеня. Яўгінія Кухаронак з падрабязнасцямі. Білеты на гэтае прадстаўленне немагчыма набыць у касе. Сюды трапляюць па спецыяльных запрашэннях. Па традыцыі свята праводзяць для школьнікаў, выдатнікаў вучобы, пераможцаў алімпіяд, спартыўных спаборніцтваў і творчых конкурсаў. 10 самых адорных хлопчыкаў і дзяўчынак атрымоўваюць падарункі ва ўрачыстых абставінах прама на арэне цырка з рук кіраўніка рэгіёна. І ўсе разам загадваюць адно жаданне – сапраўднага зімовага надвор'я са снегам, марозам і сонейкам. Мы гордимся своими детьми и выражаем слова благодарности нашим детям, нашим педагогам и нашим родителям, которые воспитывают детей и дают возможность получать хорошие результаты, потому что система образования является одной из лучших в Республике Беларусь. Поэтому пожелаем им успехов, чтобы всегда так они были эмоционально развиты, чтобы они всегда поддерживали своих учителей, поддерживали своих родителей своими успешными оценками и знаниями. У лепшай дзесятцы дзеці з самых розных куткоў Гомельскай вобласці. У скарбонцу ўзнагарод кожнага з іх дыпломы і медалі вышэйшай пробы ў алімпіядным руху, спорце, творчасці, а таксама валанцёрстве. Яны актыўныя і вядуць за сабой аднагодкаў, нават мэты ставяць быць прыкладам і ў будучым. Пытаюсь хорошо учиться, получать хорошие отметки, чтобы потом в дальнейшем быть лучше, и чтобы я дал урок всем другим детям, чтобы они хорошо учились. Я хочу пожелать всем успеха, чтобы они хорошо учились и занимались спортом. Удачи, чтобы у них все получалось, чтобы они добивались своих целей, то, чего они хотели, и чтобы они хорошо учились и получали только десятки. На абласное дабрачыннае свята запрошаны таксама выхаванцы школ-інтэрнатаў, дзеці з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі, з малазабяспечаных сем'яў, а таксама шматдзетных. Адна з іх знаходзіцца пад асабістым патранажам старшыні гомельскага аблвыканкама. У сям'і Мушкавец маці ў адзіночку выхоўвае 4 дзяцей. З усімі імі Геннадзь Салавей сустрэўся падчас урачыстасці, уручыў салодкія падарункі і пажадаў здзяйснення мараў у новым 2020 годзе. Евгений Кухаронок, Евген Макеенко, телерадио компания «Гомель».